Агульныя палажэнні. Назіральнік мае права прысутнічаць на участку для галасавання з моманту апячатвання скрыняў для галасавання і да вывешвання выніковага пратаколу. Назіральнік можа таксама прысутнічаць на ўсіх пасяджэннях камісіі, галасаванні па месцы знаходжання грамадзян, правядзенні паўторнага падліку галасоў. Назіральнік не мае права аказваць якую-небудзь дапамогу выбаршчыкам. Гэтак жа сама не маюць права гэта рабіць і сябры камісіі. У выпадку неабходнасці выбаршчык можа звярнуцца да іншага выбаршчыка. Назіральнік не павінен умешвацца ў выбарчы працэс, уступаць узносіны з сябрамі камісіі. У выпадку неабходнасці звяртацца з заўвагамі і прапановамі можна толькі да старшыні камісіі, а ў выпадку яго адсутнасці да яго намесніка. Калі кіраўнікі не рэагуюць на справядлівыя заўвагі назіральніка, не трэба ўступаць з імі ў канфлікт. Складзіце пісьмовую скаргу і падайце яе старшыні камісіі або накіруйце яе ў вышэйстаячую камісію або пракурору не пазней, чым на 3-й дзень пасля выбараў. Паведаміце ва ўстаноўленым парадку кампаніі права выбару аб інцыдэнце, які меў месца. Назіральнік кампаніі права выбару. У межах кампаніі права выбару назіральнікі абавязаны прыбыць на участак не пазней, чым за паўгадзіны да яго адкрыцця і прысутнічаць падчас апячатвання скрыняў для галасавання. Апячатванне скрыняў робіцца ў прысутнасці не менш як 2/3 сябраў камісіі. Пасля апячатвання скрынь высветліць колькасць выбаршчыкаў у спісах і колькасць тых, хто запісаўся для галасавання па месцы жыхарства. Вырашыць, ці ёсць неабходнасць і магчымасць назіраць за галасаваннем па месцы знаходжання выбаршчыкаў і хто будзе працягваць бесперапыннае назіранне ў памяшканні участка. Весці ўлік тых, хто прагаласаваў. На парламенцкіх выбарах яўка павінна быць больш за 50%. Фіксаваць парушэнні. Назіраць увесь працэс галасавання, падлік галасоў і падвядзенне вынікаў выбараў на участку да поўнага яго заканчэння. Зрабіць копію пратакола. Запоўніць сшытак назіральніка і перадаць інфармацыю кампаніі права выбару ва ўстаноўленым парадку. Назіральнік павінен мець пры сабе пашпарт, зараджаны тэлефон, сшытак назіральніка і асадку, шаблоны скаргаў, бутэрброды і ваду.